Всем вітанки. Меня зовут Сержук. Я вырашил записать видео, в котором я откажу на самые популярные пытания на конт дзендо, дзен-буддизму и навошта я приехал и жил тут 5 тыдняў. Я спадзяюся, што гэтае відэо будзе карысным і я здолею паказваць яго маім сябрам, і мне не прыйдзецца 10 разоў паўтараць адно і тое ж. Вось, значыць, што такое дзендо? Дзендо, па сутнасці, гэта кляштар, або па-расейску манастыр, у которым людзі жывуць як манахі, калі яны манахі, або як той, хто трэніруецца стаць манахам, або ты можаш проста, табе стала цікавым, і ты можаш пажыць тут нейкі час. Вось, я прыехаў сюды на 5 тыдняў на, называецца гэта інтэрым, або інтэрім, і гэта штосьці тыпу трэніроўкі перад кесэй. Кесэй — гэта звычайна 3 месяцы такого даволі жорсткага графіку, калі больш моляцца, больш медытуюць, больш працуюць і гэтак далей. У мяне быў такі больш свабодны графік і больш лаяльны. Вось, ёсць яшчэ сэшн, гэта тыдзень, таксама там, здаецца, з-за таго, што больш кароткі перыяд, то яшчэ больш медытацый, але з-за таго, што кароткі перыяд, то не так гэта можа быць цяжкім, не такім цяжкім. Вось, значыць, у чым сутнасць дзендо? Значыць, ён складаецца той сам будынак даволі вялікі, і канкрэтна гэты дзендо знаходзіцца ў гарах, побач з прыгожым возерам, і вакол нас лес, і ходзяць тут алені, і часта медытуюць з намі, можна нават так сказаць. Ёсць распарадак дня, которага ты павінен прытрымлівацца, калі ты жывеш тут, і ты не можаш сказаць, мне гэта не падабаецца, я пайшоў там у лес. То есть ёсць спецыяльны час, калі ты можаш пайсці ў лес, ну, вольны час, але ў прынцыпе, калі ўсе працуюць, то ты таксама працуеш, калі ўсе моляцца, то ты таксама молішся. Як гэта выглядае? Калі коротка, то мы пачынаемся ад званка даволі гучнага а 5:30 і ідзем на йогу. Вось, там 10 гадзінку мы размінаемся, робім тое, што нам падабаецца, там няма нейкага асаблівага інструктара, который гэта ўсё вядзе. Вось, пасля йогі мы мыемся хуценька, там літаральна 20 хвілін перапынак, і потым ідзем у дзендо, гэта будынак, гэта такі пакой, самы важны і самы вялікі, дзе мы медытуем. Вось, там невялічкая такая служба, розныя колакалы мы выкарыстоўваем падчас гэтай службы. Вось, і напрыканцы мы садзімся ў дзадзен. Дзадзен — гэта медытацыя, калі ты сядзіш і спрабуеш адчуць сябе Буддай. То есть і адчуць сваю прыроду Будды. Гэта даволі непроста, таму гэта вымагае шмат часу, і людзі дабіваюцца гэтага гадамі. І могуць не дабіцца за ўсё жыццё. Але будызм называюць рэлігіяй самавыратоўвання, і даволі цікавая на дызайне на гэтай рэлігіі, я распавяду крыху больш пазней. Значыць, пасля таго, як мы памедытавалі, мы чакаем, дарэчы, мы медытуем, пакуль не зазвоніць яшчэ адзін колакал, который кліча нас на сняданак. Вось, і мы ідзем у такой працэсіі спецыяльнай. Вось па гэтых прыступках мы ідзем у пакой, дзе мы снедаем, і гэта называецца джихадзу. Гэта не проста сняданак, як мы прызвычаіліся там у рэстарацыях ці дома. То есть гэта спецыяльная такая форма і спецыяльная цырымонія, працэдура. То есть спачатку мы молімся, потым дасылаецца першая ежа, і ты павінен сумесна з партнерам, вы павінны синхронна ўсё рабіць. То есть мы разам робім гашо, вось гэта называецца гашо, і ёсць яшчэ сашу. То есть мы робім гашу разам, і потым, напрыклад, накладаем сабе, ёсць такія тры маленькія
bowls. Плошки, і ось ми накладаємо у самую першую, которая называется Buddha bowl, мы накладаем туды кашу. Вось. Пасля гэтага прыязджае, мы просто перацягваем на такіх спецыяльных тканінах, на кілімках такіх невялічкіх наступную ежу. Калі ты не хочаш гэтую нейкую ежу, то ты можаш просто вось так пакланіцца, гэта азначае, што ты не зацікаўлены, але ты павінен усё роўна атрымаць лыжку для твайго партнера, каб яму было зручней накладаць сабе ў плошку. Падчас джихадсу ты не можаш размаўляць, і трэба як мага меней рабіць нейкіх гукаў. То есть ты ўсё робіш вельмі акуратна, вельмі ціха. І сэнс гэтай цырымоніі ў тым, каб ты... Гэта практыка дзену, і заключаецца ў тым, што ты павінен быць толькі у тым, што ты робіш. У дадзеным выпадку ясі. То есть ты не павінен думаць там пра тое, а што мне апрануць, а што мне сказаць. То есть звычайна у нас лётаюць думкі усюды, куды можна і не можна. І то есть і дзен гэта якраз таки пра тое, што ты калі ясі, ты павінен есці, ты не павінен ні пра што іншае думаць. Вось. І калі коротка паказаць, як гэта можа выглядаць, то, напрыклад, я калі папрашу вас, дайце мне гэтую кнігу. То вы мне просто возьмеце гэту кнігу і просто дасце. Потым я папрашу вас, дайце мне гэту кнігу, але дайце мне з увагай на гэтай кнізе і на вашай руке, на вашай руцэ. Тады вы можете акуратна гэта просто даць. І ўжо тады акуратна гэта пакласці неяк. А наступны этап для мяне, напрыклад, я не ведаю, ці гэта з'яўляецца базісам у правілах самого дзен-будызму, але наступны этап я яшчэ спрабую і атрымліваць задавальненне ад таго, што я раблю. То есть я не просто бяру гэтую кнігу, я яшчэ і уважліва сачу і кладу яе так акуратненька, каб мне прыносіла задавальненне тое, што я зрабіў. Вось. І якраз таки, калі мы снедаем, мы і стараемся быць у гэтым моманце і быць сканцэнтраваным толькі на ежы, толькі на тым, што мы робім, і не думаць ні пра што іншае, не размаўляць, не слухаць музыку, канешне, не глядзець там відэа, тому што дагэтуль я прызвычаюся там уключыць відэа нейкае тупое на ютубе або музыку і гатаваць там ці то есці, ці то яшчэ. І ты ў выніку ты не сканцэнтраваны на гэтым працэсе ежы. І ў выніку мы жывем або ў мінулым, думаючы пра тое, што мы сказалі, што мы зрабілі, каго трэба павіншаваць, або ў будучым, будуючы свае планы. І ў выніку цяперашняе ніколі не наступае. І вось пра гэта дзен-будызм. Ён пра цяперашняе, пра тут і цяпер. Што ты павінен жыць цяпер. І вось калі ты ўжо аказаўся ў гэтым, то жыві, вось, і гэта вельмі моцна спалучана з каштоўнасцю чалавечага жыцця. Я, дарэчы, перад тым, як прыехаць сюды, сутыкнуўся з выдатным мастаком з Украіны. Вітанкі табе, Андрэй, і дзякуй за тое, што ты сфокусаваў мой погляд на гэтым. І вось ён сказаў, што мяжа цывілізацыі якраз такі і праходзіць па адказе на пытанне, колькі каштуе чалавечае жыццё. І калі чалавек пачынае там юліць і казаць, ну вось там, калі ад гэтага залежыць усе астатнія, то тады можна ахвяраваць кімсьці і гэтак далей. Гэта неправільна. То есть мяжа цывілізацыі праходзіць якраз такі па пытанні, колькі каштуе чалавечае жыццё, і мы павінны адказваць на гэтае пытанне так, што чалавечае жыццё бескаштоўнае. І да гэтага трэба імкнуцца. І вось якраз такі дзен-будызм, ён гэта пра тое ж самае, але не ў дачыненні да іншых, а ў першую чаргу ў дачыненні да самога сябе і да таго, што вось тваё жыццё сёння праходзіць, а ты думаеш пра мінулае або пра будучае, або пра іншых. А чаму ты сёння не можаш атрымліваць задавальненне ад таго, што ты робіш? Калі ты ясі, атрымлівай задавальненне, будзь тут. Калі ты мыеш посуд, атрымлівай задавальненне, будзь тут і мый посуд. Вось. Гэта здаецца так проста і ў тую ж чаргу даволі цяжка. Я распавяду, у чым заключаецца распарадак дня, таму што мне здаецца, што гэта самае важнае і што вам будзе цікава. Пасля таго, як мы паснедалі, мы прыбіраем за сабой, мыем посуд, і кожны не можа там проста сядзець і нешта не рабіць. То есть, калі мы ядзім разам, то мы і прыбіраем разам. Гэта называецца санга. Я пазней распавяду, што гэта такое.
Вось, і мы прыбралі. Пасля таго, як мы прыбралі, мы ўсе робім гашо, і размяркоўваюцца нейкія задачы, которые мы павінны ісці і рабіць там камусьці там прапалоць нейкую там дарожку, камусьці там дапамагчы будаўнікам перанесці нейкі хлам, камусьці дапамагчы з прыгатаваннем ежы на абед і гэтак далей. Вось, і сутнасць задач не ў тым, каб выканаць гэтую задачу, што часам мы прыбіраем дзенду, который чысты, ты глядзіш і там няма бруду. А ты павінен, гэта магчымасць папрактыкаваць дзен яшчэ раз. То есть, калі мы робім, называецца зокін, спецыяльная такая жоўтая анучка, і ты павінен вось так рабіць і ісці, можа, убачылі, бегчы і такім чынам мыць падлогу. Вось, і ты павінен быць сканцэнтраваным толькі на тым, што ты зараз мыеш падлогу. Вось. І даволі цікава гэта ўсё назіраць за сабой, як твае думкі лятуць, і ты не можаш быць сканцэнтраваным на нечым адным, заўсёды кудысьці ты улятаеш. Вось, пасля таго, як мы папрацавалі, мы зноў ідзем, зноў звініць колакал, мы ідзем зноў дзендо і медытуем 10-25 хвілін, пакуль не зазвоніць яшчэ адзін колакал, который заве нас ужо на абед. Вось, мы прыходзім на абед, звычайна ён зноў праходзіць у джихадсу, то есть гэта фармальны абед, дзе зноў ты не можаш не размаўляць і павінен выконваць працэдуру. І, дарэчы, самую важную рэч не сказаў наконт джихадсу, што пасля таго, як мы паелі, мы павінны, перадаецца такі спецыяльны імбрык, чайнік, ты наліваеш у самую першую плошку сабе ваду, потым ты мыеш гэту першую плошку пальцамі ці то палачкамі. Звычайна мы пакідаем там апошні кавалак агурка, і мы мыем гэтым агурком сваю плошку. Потым ты разліваеш гэтую ваду ў сярэдні кубачак і ў маленькі. І той, што маленькі, ты выпіваеш, а той, што сярэдні, ты зноў мыеш, і потым мыеш у ім жа самы маленькі. Там цэлая працэдура. Карацей, у дзен-будызме ёсць такое правіла не пакідаць слядоў. Значыць, калі ты паеў з чыстага посуду, то ты павінен тут жа, пасля таго, як ты паеў, адразу і прыбраць за сабой, каб вось было так жа, як ты і ўзяў. І гэта, здаецца, проста выконваць, насамрэч вельмі цяжка, таму што ты там вырашыў сабе зрабіць гарбаты, ты хутченька укінуў там пакетик гарбаты, наліў сабе гэтай кіпеню, выпіў, і потым ты думаеш, пастаўлю проста ў ракавіну, потым памыю. А не, згодна з дзен-будызму ты павінен памыць тут жа. Ты памыў, потым мы, калі гэта кампост, то мы выкідаем гэта ў кампост. І, дарэчы, ёсць яшчэ одно правіла, што называецца не псуй прадукты проста так дарэмна. Не толькі прадукты, а не псуй вось усё тое, што ты вакол цябе. То есть цані гэта. І старайся гэта выкарыстаць па максімуму. Даходзіць да таго, што калі мы ядзім, напрыклад, бульбу смажаную, то мы зараз замарынавалі ачысткі ад бульбы, мы замарынавалі ў сланечнікавым алеі разам з часныком, і мы іх пажарым, пасмажым і з'ядзім. І даволі смачна атрымліваецца. Вось. Значыць, пасля таго, як мы памылі посуд, джихадсу скончыўся, мы зноў прыбіраем пасля абеду, і потым у нас зноў нейкі час на працу. Ты атрымліваеш другую задачу, і ты працуеш над ёй дзесьці гадзіну, паўтары. Вось, пакуль не скончым, то есть там, і тады у нас ужо вось будзе час, там дзесьці мы працуем да 17:50, і потым мы зноў чуем званок, который заве нас зноў дзенда, дзе мы зноў медытуем. І гэта самая, па-моему, вялікая медытацыя за ўвесь дзень. Мы медытуем 25 хвілін, потым мы ходзім вакол дзенда. Гэта можа гучыць смешна, гэта называецца кінхін. Гэта па сутнасці медытацыя, калі ты ідзеш. То есть вось ты сядзіш і медытуеш, а тут ты павінен ісці і медытаваць. І гэта робіцца спецыяльна, каб ты не проста адчуў сябе Будды, калі ты сядзіш, таму што калі ты сядзіш,
часам табе прыходзіць нейкі добры такі стан, ты адчуваеш класна, і там вялікая яшчэ практыка з дыханнем, я пазней, можа, распавяду. І калі ты ходзіш, то яны, дзен-будысты, спрабуюць гэты досвед, калі ты сядзіш і адчуваеш сябе, што ты Будда, яны спрабуюць яго перанесці ў жыццё, таму што сэнс дзен-будызму і дзенду не ў тым, каб зрабіць манахаў вось у тым і замкнуць іх тут, а ў тым, каб ты перанёс гэта на ўсё сваё жыццё і імплементаваў гэта ў сваё жыццё. Вось. Пасля таго, як мы памедытавалі, той чалавек, которому былі назначаны задачы па закрыванні алтароў або закрыванні вокнаў, тут вельмі шмат вокнаў, і шоджы — гэта такія слайдавыя вокны з рысавай паперы. Вось я, напрыклад, зараз займаюся гэтым. Я закрываю ўсе вокны, потым закрываю алтары. Звычайна, як мы закрываем алтары, каля кожнага алтара ёсць такая кубачак з вадой, і ты павінен гэты кубачак выліваць з адпаведнай малітвай. Вось. Потым ёсць такія спецыяльныя клаперы, ты імі клапаеш, робіш гашо і ідзеш да наступнага алтара. І так павінен закрыць усе алтары, іх тут 7. Вось, я звычайна зараз гэта раблю. І пасля у нас ужо вольны час, ты можаш ісці спаць, або можаш пайсці там паабедаць, павячэраць, калі хочаш. Звычайна мы ёгурт едзім, но гэта ўжо не фармальная, а нефармальная вячэра, ты ўжо робіш гэта, як табе хочацца. Можаш пайсці ў лес. Вось. Здаецца, калі не памыляюся, то паміж другой задачай, которую даюць, і вечаровай малітвы ёсць яшчэ вольны час, который у нас ёсць, калі мы можам пайсці і нешта зрабіць тое, што мы хочам. Каб ужо гэта не выглядала, што тут зусім няма вольнага часу. Ёсць такія невялічкія прамежкі, можа, па 30 хвілін. Вось, але не шмат. Далей. Чым адрозніваецца дзен-будызм ад хрысціянства? Мне, вось, здаецца, гэта пытанне будзе даволі цікавым. Тым, што тут няма Бога, па сутнасці. Такога Бога, который ўсё стварыў і который ты павінен яму пакланяцца. І нават калі мы там кланяемся або мы чытаем малітвы, гэта мы робім не дзеля нейкага там божества, там Будды. Мы робім гэта па сутнасці дзеля сябе. Таму што мы Будда. То есть я Будда, ты Будда. І па сутнасці гэтыя працэдуры ты робіш для сябе, ўсё гэта для цябе. І вось, напэўна, у гэтым і адрозніваецца самае вялікае адрозненне, таму што там ты ўсё робіш для нейкага там Бога. А тут ўсё гэта не так ужо і важна. То есть, і, напрыклад, калі у хрысціянстве ёсць там 10 запаведзяў, калі ты іх не саблюдаеш, то ты грахоўны, ты там будзеш гарэць у пекле і так далей, і ты адчуваеш заўсёды віну сваю за тое, што ты іх не саблюдаеш, то у дзен-будызме таксама ёсць правілы. Але гэтыя правілы, яны рэкамендацыі. Калі ты іх не атрымалася, то есть ты робіш усё магчымае, каб іх выканаць, але не заўсёды гэта атрымліваецца. Калі не атрымалася, ну, гэта твая карма. Ты сам сабе Бог, ты заплоціш за гэтую карму, і карма працуе як гравітацыя. То есть яна проста прыйдзе. Ну, прабач. То есть калі ты забіў там нейкую жывёліну, ну, значит, ты за гэта заплоціш. Ты можаш гэта зрабіць, конечно. У нас вось недавно адбылася такая ситуация, что пришел павук на кухню, там, на лестницу на кухне, который может укусить тебе и будет, ну, вельми ядовитым. И мы один раз его вынесли, там, ризикуючи життем, Ник тут был у нас сябр. Мы его на совок и вынесли, и потом прочитали, что он, сапраўды, вельми шкодный, и, ну, могут и нагод резать их и так далее, то есть вельми ядовитый. І тут вось недавно, 2 дні назад, ён зноў прыйшоў, і вось у нас тут галоўны монах Джишин, яна ўбачыла яго зноў, і яна вырашыла яго забіць. Таму што ён зноў прыйшоў. То есть ён можа кагосьці заўтра укусіць, а яна нясе адказнасць за нас. Вось, і часам ты нават прыходзіш да такой высновы, што, ну, вось так адбываецца. І, ну, карма прыйдзе, то есть яна за гэта заплоціць нейкімі там кармічнымі. Але калі ты зрабіў усё, што ад цябе магчымае, каб пазбегнуць вось гэтай смерці, то гэта ўсё таксама залічыцца. І пад залічваннем я не маю на ўвазе нейкага там, ведаеце, бухгалтара, который там записывае гэта ўсё. Вось тут у цябе плюсік, а тут у цябе мінусік. Не, гэта так не працуе. Гэта працуе вось як
дзень і ноч. То есть вось яно просто прыходзіць, таму што яно так здызайнена. Калі ты апусціш гузік у ваду, то ён застанецца на паверхні, таму што ён лёгкі. А калі ты кінеш у ваду камень, то ён пайдзе на дно, таму што ён цяжкі. І тое ж самае з кармай. То есть калі вось яна працуе такім жа чынам, як вось гэтыя фізічныя законы. У чым сэнс жыцця ў дзендо? Напрыклад, я прыехаў, каб зразумець, што маюць дзен-будысты класнага, што я магу перанесці ў сваё жыццё і жыць больш шчаслівым. Таму што я, напэўна, не сказаў самае галоўнае, у чым мне падабаецца дзен-будызм, што ён здызайнены вакол вельмі класнай праблемы. Праблема гэта гучыць так, што як менш пакутаваць. І ёсць 4 шляхетныя ісціны, і гучаць яны так, што існуе дукха. Дукха – гэта фрустрацыя або незадавальненне. Напрыклад, ёсць розныя віды дукхі. Напрыклад, ёсць дукха, вось я зараз не бачу Лёшу, і гэта дукха ад таго, што я не маю размовы з Лёшам. Потым я, напрыклад, захварэў, і гэта дукха ад таго, што я хварэю. А ёсць дукха ад таго, што вось я не магу сабе набыць там нешта. Або ёсць дукха, што я сабе набыў нейкую там нейкі кубачак прыгожа, або вось гэтыя, напрыклад, бусіны, не памятаю, як называюцца. А потым я іх згубіў, і тады я цярплю ад дукхі ад таго, што я згубіў. Вось. І іх вельмі шмат, гэтых фрустрацый і незадавальненняў. І дзен-будызм вучыць, што прычынай дукхі з'яўляюцца нашыя жаданні. Вось. І адзінае, як ты можаш пазбавіцца і не пакутваць, гэта не мець жадання. І не мець вось гэтых... Гэта даволі цяжка. То есть, потому што мы ўсе хочам жыць камфортна, мы ўсе хочам не хварэць, мець сваю каву, машыну, там, секс і гэтак далей. Вось. І... Але вось дзен-будызм вучыць, што кожнае жаданне, яно ў выніку прывядзе да дукхі. Яны звязаныя. Калі ты сёння шчаслівы, значыць, ты калісьці будзеш нешчаслівым, таму што гэтае шчасце рана ці позна скончыцца. І ты будзеш адчуваць нешчасце. Або калі ты нешчаслівы, то рана ці позна нешчасце скончыцца, ты будзеш шчаслівым. То есть, сэнс не ў тым, каб заўсёды быць шчаслівым, а ў сэнс у тым, каб знаходзіць задавальненне нават не ў нешчасці. Або у кожным, вось пра што ты праходзіш, вось у гэтым і старацца атрымліваць задавальненне. І быць тут і цяпер у гэтым моманце, і жыць. Вось як яно здарылася. Вось. Хто такі Будда? Будда Сиддхартха, гэта быў прынц у Індыі, который да 30 з чымсьці гадоў жыў у дварцы, у замку такім, яго ніхто яму не паказваў там рэальнае жыццё. А потым ён неяк аднойчы выйшаў і ўбачыў, што, аказваецца, існуюць хваробы, што людзі хварэюць, што потым яны паміраюць ад хвароб, што ёсць узрост, што ты можаш памерці ад таго, што ты стары. Ён проста дагэтуль гэтага не ведаў. Вось. І пасля гэтага ён вырашыў, што ён пачне шукаць свой шлях, што яму цікава дазнацца, як пазбегнуць гэтага ўсяго. І ў яго, дарэчы, быў, па-мойму, сын і жонка, і ён вырашыў не прывязвацца да іх і пайсці сваім шляхам і знаходзіць. Вось. У яго быў даволі цяжкі шлях, ён спачатку быў вялікім аскетам, там не еў, не піў, і ў нейкі момант ён зразумеў, што калі ён зараз не паесць, то ён проста там памрэ. І тут ён зразумеў, што гэта не ёсць правільным шляхам, і там нейкая была дзяўчына, которая дала яму нейкую булачку. Вось. І ён пайшоў, і такім чынам ён знайшоў сярэдні шлях. Калі ты надта моцна аскет, там вось нічога, і тады твоё жыццё ператвараецца ў толькі цярпенне, толькі такое, ведаеш, мілітарысцкае такое жыццё, дзе няма ні кроплі задавальнення. Гэта не ёсць добрым.
калі ты там жывеш толькі на хлебе і вадзе, сонца і вось толькі тое, што як быццам бы камусьці трэба. І дрэнна і іншая на шкале гэта геданізм, калі ты толькі атрымліваеш задавальненне і калі ты ляжыш у гэтых задавальненнях і ў цябе там кругласутачна ты ясі, а потым плаваеш, потым адпачываеш, потым то есть чаму тыя ж самыя мільянеры яны часам скончваюць жыццё самагубствам. Это вось, дарэчы, званок на медытацыю, і я павінен ісці адкрыць вароты і павінен запаліць знічку. Таму тут я развітваюся з вами і запишу пазней. Вітанкі ўсім, это зноў Сяржук. Працягваю свой запіс адказаў на пытанні, которые, магчыма, вы задасцё. Я спыніўся на тлумачэнні, хто такі Будда. Значыць, акрамя таго, што ён быў гістарычнай фігурай, я называю Будду UX-дызайнерам, гэтак жа самы, як і я, таму што ён правёў даследаванне і знайшоў самы файны спосаб вырашэння праблемы, которую ён хацеў вырашыць. Вось. І вырашэнне праблемы, которую ён знайшоў, гучыць такім чынам, што ты павінен ісці па сярэднім пуці шляху, не ўпівацца аскетызмам і не ўпівацца геданізмам і знаходзіць нейкі залатую сярэдзіну, як кажуць. Вось. Ён сеў аднойчы пад дрэвам бодхі, і вырашыў не ўставаць, пакуль ён не знойдзе адказ на гэтае пытанне. Вось, і ён медытаваў так даволі доўга, я не памятаю колькі, пакуль ён не прыйшоў да высновы, што кожная істота і расліна і ўсё навокал валодаюць прыродай Будды. Ну, я думаю, гэта ўжо потым назвалі прыродай Будды, але валода адной і той жа прыродай. І праблема ў тым, што мы не спазнаем тое, што мы гэта Бог, што я гэта Бог, вы гэта Бог, што ўсё вакол гэта Бог. І ў чым складанасць гэтага тлумачэння, што гэта не можна зразумець мозгам, гэта можна толькі адчуць. Вось. І калі мы садзімся ў дзадзен, мы спрабуем быць Буддай. І прычым быць Буддай не асазнана, а быць Буддай неасазнана. То есть складанасць у тым, што ты павінен гэта адчуць, гэта не пра мозг, не пра інтэлект. І таму калі спрабуюць патлумачыць, што такое дзен-будызм, хутчэй тлумачаць, чым дзен-будызм не з'яўляецца, чым дзен-будызм з'яўляецца, ці будызм. Вось, і ў гэтым складанасць. В прынцыпе, пра Будду ўсё. І ёсць яшчэ файнае тлумачэнне, апісанне Будды, гэта як універсальная любоў, універсальны працэс любові.
Вось, мне вельмі падабаецца гэта тлумачэнне, гэтае апісанне гэтага слова. Далей ідзе дарма, прычым не дарма, як у беларускай мове, а дарма. Там звычайна D-H-A-R-M-A. І па сутнасці дарма гэта ўсё, што вакол нас у працэсах. То есть я до конца не ведаю, як яны звязаны і чым яны адрозніваюцца Будда і дарма, бо гучыць, як яны вельмі блізкія. Але дарма гэта вось пра працэсы і пра тое, што здараецца вакол і здараецца ў свеце. Я думаю, што я тут прапушчу, таму што я тут не зусім дасведчаны. То есть я разумею дарму як нейкі рух свету. Тое, што вось я жыву вось так, а вы жывеце інакш, або жывеце сваім шляхам. Гэта ўсё дарма. Што я сустрэў таго чалавека, а потым парэзаў сабе нагу, і гэта ў выніку прывяло там да той ці іншай падзеі. Гэта ўсё дарма, которая... То есть ёсць карма, калі я, напрыклад, зрабіў нешта добрае ці дрэннае, гэта карма. Яна прывядзе да таго ці іншага рэзультату. А дарма гэта свайго роду рух свету. Вось цікава, чым адрозніваецца карма ад дармы? Трэба будзе задаць гэтае пытанне. Вось, і апошні гэта сангha. Сангha гэта кам'юніці або суполка. Гэта як усе будысты па ўсім свеце, так і будысты вакол цябе, вось, напрыклад, у нас тут сангha. Яна праяўляецца ў дзенда такім чынам, як я ўжо тлумачыў, што мы ўсё робім разам. Вось, і ты такім чынам адчуваеш, наколькі ты залежны ад іншых і наколькі мы ўсе звязаныя. Таму што ты можаш пайсці там у нейкую пячору, сядзець там адзін, і, можа, ты знойдзеш некаторыя прасвятленні для сябе, і гэта будзе файным, але ты не зможаш, напэўна, адчуць, наколькі ты звязаны з сусветам і з усімі істотамі. І вось сангha якраз такі вырашае гэтае пытанне. Далей пойдзем па нашаму спісу пытанняў, которые я склаў. Што такое практыкаваць дзен? Ну, я ўжо крыху патлумачыў з кніжкай, калі я вам даваў. Вось. І, ў прынцыпе, я думаю, што на гэтым усё, што практыкаваць дзен – гэта быць тут і цяпер кожны рух і кожную дзею, которую ты робіш. Калі ты кажаш, ты павінен быць тут і цяпер, ты не павінен думаць пра што-небудзь іншае. Калі ты ясі, пішаш, працуеш, ты павінен быць у гэтым моманце. Вось. І я спрабую знаходзіць у кожным з гэтых момантаў яшчэ і прыгажосць і асалоду ад гэтага моманту. Вось. Недаўна мне быў такі выклік, мне была задача, трэба было скласці гэтыя простыні, прычым не проста скласці, як мы звычайна складаем, а складаюцца яны тут спецыяльным чынам, такім шляхам, каб было як мага менш бачна гэтых канцоў простыні, то есть яны ўсе хаваюцца, і яны складаюцца спецыяльным спосабам, як у гатэлях. Вось, прыгоженька, так, і ўсім усё падабаецца. Але гэта не проста складаць такім чынам. І калі гэта звычайная простынь, то яна складаецца даволі проста. А ёсць вось гэтая, называецца fitted sheet. У іх такая резинка па обаду ідзе. Яна даволі зручная, калі ты апранаеш яе на сам ложак, а вось складаць яе, ну, супер незручна і супер непрыемна, і мне не прыносіла ніякага задавальнення складання гэтай простыні з резинкай. Я іх склаў неяк, яны выглядалі як куча барахла. Я ў выніку плюнуў і вырашыў гэта перарабіць, каб зразумець, як усё ж такі атрымліваць асалоду нават ад працы вось такога роду, калі, ну, здаецца, ну, як ты тут атрымаеш асалоду. Вось. І мне ў нейкі момант нават удалося гэта зрабіць. Вось. Пра сябе магу сказаць, што ў нейкія моманты, калі я задаюся сабе пытаннямі, а ці ты вось тут цяпер, ці ты зноў лётаеш недзе ў сваіх думках, то тады я вяртаюся. Я спрабую глядзець за рухам рукі, калі я раблю нешта. Або Алан Уотс піша пра тое, што практыку дзена можна параўнаць, вось калі мы проста глядзім, спрабуем разглядзець нейкі прадмет, то мы выкарыстоўваем свой зрок, і мы вось яго разглядаем, як я зараз гляджу на тэлефон.
трэба глядзець перыферыйным зрокам. Калі мы ў цемры, то уключаецца перыферыйны зрок, і ты як быццам бы нічога канкрэтнага не бачыш, але бачыш нашмат больш. Гэта падобна на сэнсор інфрачырвоны, калі ты ахопліваеш усё. Вось. І вось дзен, ён у прынцыпе вось пра тое. Таму што ёсць даосізм, і ён кажа пра тое, што ўсё дао. І пра тое, што яно і дао не ведае, як яно стварае сусвет. Яно не ведае, як, напрыклад, мы не ведаем, як мы стварылі думку. Я не ведаю, як стварылася тое, што я вось вырашыў запісаць пра гэта. То есть я не магу апісаць працэс, як ствараецца думка. Тое ж самае і дао, яно не можа патлумачыць самому сабе, як яно стварае свет. Яно проста расце. То есть вось як растуць гэтыя кветачкі, так яно і расце само па сабе. Мне вельмі падабаецца, Рюйджи Судзукі прыводзіў такі прыклад з рыбай. Калі мы возьмем рыбу проста, напрыклад, у вакууме. Рыба ў вакууме, яна там плёскаецца. Але рыба ў вакууме, которая плёскаецца, гэта не ўся рыба. Рыба гэта не толькі рыба ў целе рыбы, а гэта яшчэ і возера, у которым гэтая рыба плавае. Я б хацеў вам зараз паказаць, як побач са мной прыйшоў бурундук і есць са мной зараз грыбочак. Мне вось цікава, калі я пачну рухацца, ён збяжыць ці не? Давай я паспрабую. Калі не збяжыць, то тады у вас будзе файнае відэа з бурундучком. Бачыце? Пакуль я распавядаў, ён прыйшоў, схапіў грыбочак і сядзіць есць. Так смешна. Дарэчы, бурундучка я бачу так блізка першы раз. Побач з намі ходзяць алені, медытыруюць з намі. Я бачу змей, бачыў лягушак, а вось бурундучка не бачыў. Мне дарогу перайшоў нават мядзведзь, калі я хадзіў тут. Возера паглядзець. А вось бурундучка... Ай, ты паглядзі, які прыгажунчык. Ты прыйшоў паслухаць, як я распавядаю пра дзен-будызм? Лічыцца, што жывёлы гэта... Ну, вось тое, што я чуў, ёсць канал такі даволі добры. Нара Лока называецца ў Ютубе. Ён тлумачыць, што жывёлы гэта істоты з недастаткова добрай кармай, каб нарадзіцца чалавекам. Лічыцца, што ты можаш прачнуцца, як Будда, і перастаць перанараджацца ў коле сансары, толькі калі ты з'яўляешся чалавекам. І вось яны, пакуль яны тут, яны павінны вось рабіць нейкія такія валевыя ўчынкі, которые ў выніку прывядуць, яны будуць перанараджацца, і ў выніку, можа, магчыма, аднойчы яны змогуць стаць чалавекам. Але ёсць дзен-будысты, которые лічаць, што гэты бурундучок мае добрую карму. І ён ёсць проста Будды, которые вырашылі перанарадзіцца бурундучком. Ось. Дзе ты схаваўся? Ладно, трэба працягваць запісваць. На чым я спыніўся? Я не патлумачу пра рыбу. І рыба гэта не толькі рыба, которая заключана ў фізічным целе. Рыба гэта яшчэ і возера, которое, таму што яна калі плыве, яна стварае хвалі, і гэтыя хвалі распаўсюджваюцца па ўсім возеры. Гэтак жа сама і мы. Як мы можам, напрыклад,
распаўсюдзіць сябе. Мы можам крыкнуць «Гэй!» і мы ўжо большыя, так? А ёсць жа яшчэ, напрыклад, то есть мы маем 5 сенсораў, которые мы ўспрымаем свет. А ёсць жа больш, напрыклад, сабакі чуюць гукі, которые не чуем мы. То есть і ў прынцыпе я вось сабе тлумачу тым, што чаму, калі ты не сустракаешся з чалавекам у рэальнасці, то з цягам часу гэтая сувязь губляецца. Здаецца, вось мы маем у зуме або ў скайпе тыя ж самыя размовы, як мы мелі б з чалавекам, калі б сустрэліся. Але не, вось нешта губляецца, і табе хочацца стэлефаноўвацца з чалавекам усё радзей і радзей. І я вось лічу, што якраз такі згубляецца нейкі абмен вось гэтымі энергіямі. Вось. Дзен немагчыма патлумачыць, і я спрабую сваімі словамі, але лепш, канешне, прачытаць кніжкі. І вось мне парэкамендавалі цудоўную кніжку Рюіджі Судзукі, которую я ўжо узгадваў. Называецца яна Zen Mind's Beginner's Mind. Перакладаецца як мысленне дзену — гэта мысленне пачаткоўца, таго, хто толькі пачаў. Вось, даволі цікавая кніжка, там няма ніякіх філасофскіх трактатаў глыбокіх, але яна кажа пра тое, што вось з чаго пачаць. Далей, што такое дзадзен? Дзадзен — гэта медытацыя, калі ты сядзіш і спрабуеш адчуць сваю прыроду Будды. І я тут задаваў пытанне, у чым мэта дзадзену. Оказывается, что мэты як таковой нема. То есть калі ты заняў правільную позу, лічыцца, што ёсць правільная поза, у которой ты ўжо можаш праявіць сваю прыроду Будды. Чаму ўсе ганяюцца за позай поўнага лотасу? Гэта калі абедзве твае нагі перакрыжаваныя і глядзяць уверх. Таму што лічыцца, што яна самая стабільная і энергіі ў целе перацякаюць правільным шляхам. Вось, таму я спрабую дасягнуць гэтай позы. Гэта даволі цяжка і ногі баляць, але гэта магчыма, проста трэба выкарыстоўваць шматлікія такія прадметы, которые будуць крыху вышэй цябе рабіць. То есть, чаму нас неправільна вучылі, ты павінен выкарыстоўваць такую трыногу. То есть ты павінен апірацца гэта калена, а гэта твоя попа, і ў выніку ты апіраешься роўна на гэтыя 3 кропкі. Вось, таму трэба, каб была высокая падушка. Я выкарыстоўваю 2 такія падушкі, зафы называюцца. Адну кладу вось так, другую кладу вось так, і яшчэ складаю 2 такія, называецца pads, то есть квадратныя такія таўстыя падушачкі, але яны тоненькія. І я іх складаю 2, я іх складаю ў 4 разы і падкладаю вось сюды пад ногі. Яны даюць мне падтрымку вось тут. І такі шлях дапамагае мне сесці ў поўны лотас. Вельмі цяжка, ногі баляць піпец, але мне атрымліваецца сядзець. І той же Рюіджі Судзукі узгадваў, што ёсць 3 тыпу крэатыву. І першы, самы галоўны тып крэатыву, без которага ўсё астатняе не мае сэнсу, гэта той крэатыў, тая творчасць, калі ты ствараеш самога сябе пасля таго, як ты пасядзеў у дзадзене. Таму што ты, калі сядзеш у правільным дзадзень, ты перастаеш адчуваць сваё цела. То есть сэнс у тым, каб не адчуваць сябе. То есть ты — гэта нішто. Ты — гэта гук, который... І ўсё, і ты знік. І мне удавалася ў нейкія моманты не адчуваць сябе вось тут. І лічыцца, што першы ўзровень творчасці — гэта калі ты сам сябе ствараеш пасля дзадзену, калі ты быў нічым, і потым ты вяртаешся і ты ствараеш новага сяржука. І якім гэты сяржук будзе? Ці будзе ён злосным, ці будзе ён жадным, ці будзе ён там спрабаваць вырашаць судьбы іншых людзей, там казаць ім нейкія дрэнныя рэчы і так далей. Ці ён будзе, наадварот, спакойным. То есть гэта ўсё залежыць ад нас, якія мы. І таму самае галоўнае пытанне, якое нам трэба самім сабе задаваць, гэта хто ты ёсць, хто ты. Вось. І другі
ўзровень творчасці, который Рюіджи Судзукі ўзгадвае, гэта творчасць, калі ты мыеш падлогу, або ты нешта ствараеш, або нават не ствараеш, ты нават калі ты мыеш посуд, ты ўжо займаешься творчасцю, калі ты ў правільным працэсе. І апошні ўзровень творчасці гэта калі ты ствараеш нейкія паэмы, музыку, вершы і гэтак далей. Вось. Але два апошнія ўзроўні творчасці не маюць ніякага сэнсу, калі ты забываешся пра самы першы ўзровень творчасці, гэта пра тое, якім ты сябе ствараеш, хто ты ёсць. Чаму дзен-будызм і ўсё гэта складана апісваць словамі? Ёсць канвенцыяльнае веданне, а ёсць неканвенцыяльнае. Тыя ж даоісты, адкуль прыйшоў дзен-будызм. Дзен-будызм гэта аб'яднанне даосізму з чым? З чым яны аб'ядналіся? Не з канфуцыянствам, з нечым іншым. Даосісты не прызнаюць веданне, которое мы называем канвенцыянальным, тое, што вось апісана там у слоўніках, тое, што апісана словамі, гэта недастатковае веданне. Таму што, каб, напрыклад, апісаць, як рухаюцца пылінкі, вось ёсць там, у цябе ёсць воблака пылу. Паспрабуй апісаць вось гэта воблака пылу ў словах. Кожную пылінку ты павінен напісаць. Або тое ж самае, што адбываецца з тваім целам. Я вось сяджу, і вакол мяне столькі ўсяго адбываецца. Там птушачка шчабечыць, тут гэтыя бурундучкі бегаюць. Там нехта дзяцел дзяўбе нейкае дрэва. Тут яшчэ вось там недзе вецярок падуў, там вось недзе удалечынь. То есть усё гэта адбываецца вось зараз. У кожны момант адбываецца столькі ўсяго. А мы ўсё гэта вось звузілі і спрабуем стаканамі выпіць акіян. Гэта ўсё немагчыма. Ты павінен успрымаць гэта нейкім іншым чынам. Вось так жа, як мы спрабуем перыферыйным зрокам успрымаць у цемры ўсё. То есть ты як сэнсар павінен быць. Таму складана гэта апісаць, і у японцаў і у дзен-будыстаў ёсць такое правіла, што прыйдзі і адчуй. Таму што гэта ўсё не апісаць. Ты не зможаш там як прамоўтар сказаць, вось вы адчуеце гэта ці адчуеце тое. Не. Тым больш у кожнага досвед розны. Нехта прыедзе сюды і не адчуе нічога, а нехта прыедзе і адчуе шмат. То есть усё залежыць ад таго, з якімі памкненнямі ты прыходзіш, што ты хочаш знайсці і колькі ты прыкладаеш намаганняў. Вельмі важная рэч, которую я знайшоў таго ж Рюіджи Судзукі. Ён кажа, што ў кожны момант часу, таму што гэта тваё жыццё, оно адбываецца зараз. Гэты момант больш ніколі не паўторыцца. Калі ты нават сустрэнешся з тымі ж самымі людзьмі, яны ўжо будуць іншымі. Это тое ж самае, як ты не ўводзіш у раку удвойчы, таму што там ужо іншая вада. Ты ўжо не ўводзіш у тую ж самую раку, ўжо вада іншая прыйшла. Тое ж самае і з жыццём. Яно не паўтараецца двойчы. Таму трэба кожны момант свайго жыцця згараць. То есть ты павінен усю сілу, которая у тебе ёсць, ты павінен яе прынесці. І калі ты, напрыклад, мыеш посуд, то ты павінен гэта мыць з усяе адданасцю, на которую ты здольны, і з асалодай. І тады твоя практыка дзену правільная, тады яна слушная, крутая. Вось. Што ты спазнаў, жывучы тутака? Я вельмі быў сканцэнтраваны на іншых людзей, і у мяне была мой любімы выраз дай мне ўбачыць сябе, пачні казаць. Гэта Сакрат калісьці сказаў. І гэта пра тое, каб атрымліваць асалоду ад размоў з людзьмі. Мне вельмі падабалася, калі мы можам абменьвацца нейкімі сваімі думкамі, калі мы можам прыходзіць да нейкіх цікавых высноваў. Вось. Але гэта сфокусавана на іншых. І я зразумеў, што вось гэты фокус на іншых, ён часам можа людзям рабіць дрэнна.
Таму што я спрабую, калі я бачу, што чалавек пакутуе, а я такі разумны, ведаю, у чым крыніца яго пакутаў, то я лічу сваім абавязкам прыйсці і паспрабаваць пазбавіць яго гэтых пакутаў. Таму што ў тым жа дзен-будызме ёсць вялікі пласт наконт састрадання, як это будзе супакутвання, напэўна. Вось, я быў заўсёды сканцэнтраваны на іншых, спрабаваў выратаваць іншых. Але насамрэч гэта мне не адпавядае. Я не веру, што я магу там збавіць усіх людзей або увесь сусвет і так далей. Таму я зараз знайшоў сабе новы выраз, который стаў маім любімым. Што ты будзеш рабіць, калі ты адзіны на планеце? І гэта вельмі круты выраз, таму што ты задаешся, а вось сядзеў бы ты запісваў гэтае відэа, калі б ты быў адзін на планеце. І ведаю. Калі я быў адзін на планеце, напэўна, не, таму што каму я гэта пакажу. А з іншага боку, я калі гэта ўсё запісваю, я сам прыходжу да нейкіх высноваў. І чаму, напрыклад, важна задаваць крутыя пытанні, такія важныя, таму што людзі могуць прыйсці да высноваў, да которых яны б раней нават не падумалі прыходзіць. Вось, і таму я задаю сабе часта пытанне, ці рабіў бы я гэта, калі б я быў адзін на планеце. Вось, і гэта мне дапамагло адысці ад таго, каб быць сканцэнтраваным на іншых людзях і быць яшчэ больш сканцэнтраваным на сабе. Вось. Што яшчэ я тут спазнаў? Што людзі розныя, і што нават жывучы ў кляштары, вось тут у дзенда, людзі могуць стварыць сабе ад, пекла, і могуць здызайніць сваё жыццё такім чынам, што яны яго не любяць. Я адчуваў, можа, мае пачуцці і дрэнныя, але я бачыў людзей, которые не шчаслівыя тут. Я не ведаю, навошта яны тут жывуць. Яны не любяць тыя працэдуры, которые там ёсць. Але яны працягваюць гэтым займацца, і навошта гэта ўсё. Ты можаш жыць шчаслівым, дык жыві, навошта. І гэта так цікава. То есть, і гэта мне вельмі крутое было адкрыццё. Я думаю, што яно мне вельмі шмат часу сэканоміла, таму што я б яшчэ, можа, шукаў, там, можа, вось туды трэба паехаць, і там убачыць шчаслівых людзей, або сюды, або там, або тут. Вось. І я ўдзячны гэтаму досведу. І я яшчэ больш пераканаўся ў тым, што трэба быць шчырым, прамым, таму што часам людзі з-за сваёй гэтай талерантнасці, паліткарэктнасці, яны здраджваюць сабе. І гэта вельмі страшная рэч, калі ты... Таму што Будда казаў наконт таго, каб быць аўтэнтычным, быць сабой, таму што ўсе астатнія ролі занятыя. І я быў сабой. А тут я яшчэ больш пераканаўся, што я ўзяў правільны вектар, і не трэба саромецца быць беларусам, быць сяржуком, который любіць бансай, або тайцзи, або, там, я не ведаю, спяваць. І не баяцца праяўляць сваю любоў у тых спосабах, которые табе падабаюцца. Вось, калі гэтая любоў некаму не заходзіць, значыць, гэта не той чалавек, которому гэта трэба бачыць. Мне вельмі падабаецца наконт людзей. Уявіце, што мы — гэта нейкая сутнасць, которая складаецца з такіх струнаў. І вось я прыходжу і спрабую граць на сваіх струнах, на сваіх каштоўнасцях, которых я маю, напрыклад, там, каштоўнасць чалавечага жыцця. І я граю, а побач са мной сядзіць чалавек, і калі ў яго такія ж самыя каштоўнасці, як і мае, то яго струны пачынаюць рэзанаваць з маімі, і мы абодва атрымліваем асалоду. А часам ты прыходзіш да чалавека, і ты граеш на сваіх каштоўнасцях, на сваіх струнах, а ў чалавека гэтыя каштоўнасці іншыя, і яны яму не рэзануюць, а наадварот рэжуць слух. Ну і што рабіць? Падстройваць і здраджваць сабе і змяняць гэтыя каштоўнасці, которые ў цябе? Не. Значыць, гэта не твой чалавек. Значыць, не губляй час. Мне вельмі падабаецца гэтая аналогія. Вось. І апошняе пытанне, которое я меў у сваім спісе, гэта як моляцца будысты.
І я хацеў яшчэ паказаць, што такое клаперы. Гэта вось такія дзве палачкі. Мае не зусім выглядаюць, як яны павінны выглядаць. І звычайна пасля таго, як мы памедытавалі, мы клапаем 2 разы. І будысты вельмі, я іх называю addicted to the sounds. Тут столькі гэтых гукаў, у нас столькі гэтых розных колакаў. Ёсць вось такія, я сабе набыў малабіц, яны называюцца, і я не бачу, каб тут нехта маліўся на іх, але я вось сабе набыў, і часам, калі мне хочацца зрабіць нешта такое, ці то памаліцца за каго-небудзь, то я вось малюся на гэтых малабіц. І гэта яшчэ, калі я быў каталіком, мне падабалася маліцца на, гэта называлася ружанец. Гэта вось, тут гэта называецца малабіц. І можна маліцца або наму дай боса на кожную гэтую бусінку, і ты молішся. Перакладаецца як адзінства з Буддай. Або канзіон. Канзіон перакладаецца як рэгулярнасць практыкі, не зважаючы ні на што. Калі я памыліўся, то я тады зраблю вышэй па знаку, у чым правільны сэнс гэтага слова. Вось я яшчэ пачатковец, таму сам шматлікага не ведаю. Вось. І давайте тады вам пакажу, як звычайна мы молімся на... Ёсць вось такія, я набыў сабе тут 3 сутры. Намо саманда мото нано харачи кото шасоно нантоджи тоен гяг яг яки гяки ундон шифура шифура хара шифура Чишу-са шушири, шушири сохаджа-се, чигья-шири эль-сомоко. Ну, вось неяк так. Ну і наконт таго, ці гэтае вашае, я раю кожнаму, калі ёсць такая магчымасць, прыехаць сюды і паспрабаваць. Таму што я вам гарантую, што вашае жыццё ніколі будзе такім жа, якім яно было. І ніхто не ведае, якім шляхам дарма будзе працаваць у вашым выпадку. Таму што ніхто не ведае, якія ўрокі вам сёння трэба вывучыць. Я вось апошнім чынам малюся за людзей, калі мне хочацца памаліцца, каб тыя ўрокі, которые яны павінны вывучыць, былі данесены да іх у як мага больш мяккім спосабе, каб іх гэта не моцна біла, каб яны не моцна пакутвалі. Вось. І я лічу, што калі тая ці іншая сітуацыя адбываецца з намі, і мы не вывучылі ўрок, то гэта сітуацыя вернецца праз іншага чалавека, праз іншую сітуацыю. Таму трэба заўсёды задаваць пытанне, а чаму гэта мяне сёння вучыць? Вось, таму я ні кроплі не шкадую, што я сюды прыехаў. Спадзяюся, хутка з вамі ўбачымся. І я, напэўна, скажу слова-пароль для тых людзей, которые даглядзелі да гэтага да канца. Слова «канзіон». Значыць, калі вы захочаце мне задаць пытанне, то дзеля таго, каб праверыць, што вы праглядзелі гэтае відэа, я ў вас спытаю гэтае слова-пароль. Вось, таму слова-пароль «канзіон». Вось, таму яшчэ раз дзякую за ўвагу. Я думаю, што трымаецца 250 хвілін. І да хуткай сустрэчы.
Balingaku
До речі, давайте я вам покажу бонсай, который я створив тут. Він, здається, загине. Я, до речі, його назвав Канзеон. Ось так він виглядає. А гэта той колокол, который я казаў, што вялікі памерам з бочку. Ось. Тут вось возера, вось там у далечыні, за дрэвамі, гэта возера вялікае. Я ў ім купаўся. Мой пакой знаходзіцца, там, вось бачыце, вокны ўнізе, нумар 5, мой пакой. Сам дзендо супер прыгожы ў японскім стылі, а я вельмі люблю японскую культуру, японскую архітэктуру. Таму для мяне гэта было эстэтычнае задавальненне. Давайте яшчэ правяду вас да саду камянёў. О, якая прыгожая баба. Глядзі, якая прыгожая. Ай, ты прыгожанька. Тут трэба быць асцярожным з кляшчамі. Звычайна яны сядзяць у гэтай траве. Ну, я потым праверуся. О, здаецца, гэта мой пакой. Так? Так. Это вось дзендо. Ну, раз я уже тут. Покажу вам усё. Драўляны колокол, который я біў, хан. Вось он вось тут знаходзіцца. Даволі вострыя камяні. Хоп. Ось бачыце, ад таго, што білі ў ім, нужна вялікая дзірка. Так, это звонок на медитацию. Я повинен спешаться. Анна живе тут уже паўгады. Добрая дзяўчына. Усё назвоніць у колакол, як учора.
Покажу вам колокол зблизу. Называется он Дайшо. Мы его сегодня будем бить. Великий, великий. You've applied the pressure to have me crystallized, and you've got the faith that I can bring paradise. I'll forgive and forget before I'm paralyzed. Do I have to keep up with pace to keep you satisfied? I things have gotten closer to the sun, and I've done things in small doses. So don't think that I'm pushing you away when you're the one that I've kept closest. Hi, Now you. Wait, oh, you don't move slow, taking steps in my direction. The sound resounds echo. Does it lessen your affection? No, you say I'm foolish for pushing this aside, but burn down our home, I won't live a life. Glaciers have melted to the sea. I wish the tide would take me over. I've been down on my knees, and you just keep on getting closer. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Things have gotten closer to the sun, and I've done things in small doses.
So don't think that I'm pushing you away when you're the one that I've kept closest. Hi, hi, ya, do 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 dun dun. Hi, hi, ya, do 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 dun dun. Hi, hi, ya, do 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 dun dun. Go oh slow, do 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 dun dun. Go oh slow. Woo!